Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук у студыі разам з Ірынай Сідорскай, з нашай гендернай даследчыцай, з якой мы разам для вас вядзем выдатную нашу праграму «Гендер-геп», дзе праз гендерную лінзу глядзім на ўсе тыя падзеі, якія адбываюцца вакол нас, паблізу і ва ўсім свеце. Так вось, давайте з усяго свету і пачнем. Як мы можем нават у нашай такой, здавалася б, спецыялізаванай праграме абысці увагай такое сусветнае, можна сказаць, сусветнае значэнне, якая мае падзея. Гэта прыход да ўлады Дональда Трампа. Учора адбылася яго інаўгурацыя. І ваши ўражанні? Ну, дакладна не можам мы абысці гэтую падзею, бо тое, што робіцца ў Злучаных Штатах, гэта мае значэнне для ўсяго свету і для нас с вами таксама, таму, канешне. Ну, я думаю, я тут нікаго не здзіўлю, у мяне такі, ну, не вельмі як бы радасныя, не вельмі такія пазітыўныя чаканні, эмоцыі, спадзевы, перспектывы і гэтак далей. Я не один раз гаварыла гэта тут, калі яшчэ не быў выбраны Трамп, калі вось была барацьба паміж ім і Камалай Харрыс, і я гаварыла, чаму, напрыклад, вось мае там перавагі менавіта на баку Камалы Харрыс, і чаму шмат людзей, якія там вераць у правы чалавека, у гендерную роўнасць, у тое, што не павінна быць гамафобіі, гэтак далей, што яны як бы, ну, з такой насцярогай глядзяць на Трампа, для якога гэта ўсё не вельмі актуальна. Таму так, я як бы, ну, яшчэ раз гавару, што я з такой небяспекай гляжу ў будучае, але... Ну, якія асноўныя небяспекі вось вам бачацца? Мы з вами абмяркоўвалі ўжо такую тэму, таму што Трамп яшчэ да інаўгурацыі, ён шмат казаў і раней, і вот напярэдадні пра тое, што будуць такая, умоўна кажучы, перагляд фінансавай стратэгіі новага кіраўніцтва, на што выдаткоўваць грошы, на што не выдаткоўваць грошы. І калі казаць пра нашу вось тэматыку гэтай праграмы, прагучалі ад яго тэмы, што ад яго словы пра тое, што вось выдаткаванне розных грантаў, фондаў і ўсё астатняе, карці кажучы, фінансавая падтрымка розных вось гендерных таких даследаванняў, там, ці там, скажем, на падтрымку розных груп уразлівых, яны будуць зменшаныя як мінімум. Вы гэта маеце на увазе, ці нешта яшчэ вось нейкія, якія там? Ну, не толькі. Тут, канешне, калі гаворыш пра Трампа, так тут як бы гэта будзе такая доўгая размова. Но, можа, пачнем з таго, што я яшчэ раз падкрэслю, што ён папуліст. А, канешне, калі як бы вось на чале такой вялікай дзяржавы стаіць папуліст, ну, гэта вельмі небяспечна. Папулісты што? Яны хочуць лёгкіх рашэнняў для складаных праблемаў. Вось гэтых простых рашэнняў для такого складанага свету, якім мы жывем. І вось тое, што там Трамп абяцаў, значыць, спыніць вайну ва ўкраіне за 24 гадзіны, гэта якраз у гэтым русле, гэта ўжо стала мемам. Ну і вось уже колькі ён гадзін як бы прэзідэнт, колькі там у яго засталося? 6 гадзін, колькі яшчэ там. Як бы гэтага ён не зрабіў. І вось гэта яго ўпэўненасць, што ўсе праблемы можна вырашыць, ну як бы просто, ну, гэта не вытрымлівае ніякай крытыкі. Па-другое, мне здаецца, ён не зусім разумее, што наогул такое палітыка, хаця ён як бы быў прэзідэнтам, вось гэта ўжо ў яго другі срок, але ўсё ж такі, ну, мне здаецца, ён такі прадпрымальнік, бізнесовец, вось гэта менавіта яго сутнасць, а бізнес і грамадства, бізнес і палітыка, гэта ўсё ж такі розныя рэчы. Да, паміж імі ёсць штосьці там зразумела падобнае, ёсць штосьці агульнае, але кіраваць дзяржавай, кіраваць грамадствам, ну, гэта
гэта больш складана, чым ствараць бізнес, кіраваць бізнес і нават каб быць там вельмі паспяховым бізнесменам. Гэта, мне здаецца, гэта зразумела, а вось для Трампа гэта як быццам і незразумела. І вось яго гэта любоў і сяброўства з тым же самым Ілонам Маскам, но так, гэта самы багаты чалавек на планеце. Але, выбачайце, для мяне гэта, добра, але гэта, не галоўнае, чым, мне здаецца, можа зараз нейкая асоба пахваліцца. І быць багацейшым чалавекам на планеце, гэта не значыць ведаць адказы вось на складаныя пытанні, такія як там адносіны з Расіяй, адносіны з Кітаем, там канфлікт паміж Ізраілем і Палестынай, вайна ва Ўкраіне, гэтак далей. Ну і па-трэцяе, я вось гаварыла, што для мяне Трамп нават не тое, што вось там ён мужчына, а Камала Харрыс гэта жанчына, і вось таму я за жанчыну, не так. Мне здаецца, што ўсё ж такі павінны быць нейкія рамкі для прэзідэнтаў і ўзроставыя. І я не думаю, што любая размова пра ўзрост – гэта іджызм. Вот знялі з языка. Не, я так не думаю. Я ўсё ж такі, у кожнай працы ёсць свае вось гэтыя ўзроставыя межы. Напрыклад, там для таго ж прэзідэнта, там прэзідэнт не можа стаць чалавек 18-гадовы, не можа стаць 25-гадовы чалавек прэзідэнтам. І мы як бы разумеем, чаму. Таму, што там недастаткова досведу, недастаткова там жыццёвага вопыту і гэтак далей. Ва ўсіх прафесіях ёсць пенсія, ёсць вось гэтыя ўзроставыя межы. І мне здаецца, для прэзідэнтаў гэта таксама важна, бо вось калі я слухаю Трампа і гляджу на тое, што ён робіць і што ён як бы хоча рабіць, мне здаецца, што ён жыве вельмі такім кароткім жыццёвым шляхам. Вось ён хоча тут і зараз. І я веру, што можа штосьці ў яго атрымаецца, каб на самой справе палепшыць жыццё амерыканцаў тут і зараз. Але што будзе праз 5 гадоў, праз 10, праз 20, праз 30, гэта дакладна Трампа не хвалюе. А мяне, напрыклад, гэта хвалюе. І мне здаецца, што гэта павінна хваляваць людзей, у якіх ёсць вось гэтыя жыццёвыя перспектывы, і якія на самой справе думаюць, а як будуць жыць нашы дзеці, а як будуць жыць нашы ўнукі, гэтак далей. Вось Трамп, мне здаецца, ён думае, як зараз ён і так, амерыканцы будуць жыць, але што будзе праз некалькі гадоў, яго гэта дакладна не цікавіць, а можа быць нашмат горш, чым, напрыклад, зараз. Але у дадзеным выпадку вы агучылі такія агульныя, дзесьці агульна-палітычныя, агульна-сацыяльныя перасцярогі. А калі глядзець праз гендерную прызму, як мы гэта любім? Давайте праз гендерную прызму. Канешне, у Трампа такая больш правая ідэалогія, і я зараз патлумачу, зараз ужо гаварыць правыя і левыя трэба тлумачыць, пра што мы, бо, напрыклад, я сябе левай, дакладна як бы не пазначаю. Безумоўна, мне да левых як да месяца. У мяне хутчэй такія цэнтрысцкія погляды. Але правыя для нас, вось мне здаецца, гэта тыя, хто, па-першае, усё ж такі больш кансерватары і думаюць пра тое, што раней было лепей. Вось зараз як бы неправільна. Зараз вось прыняты нейкія такія законы пра вось гэта гендерная роўнасць, там пра інклюзію, дайверсіті і гэтак далей. Вось гэта ўсё неправільна. Вось што гэтыя гендерныя квоты, там нейкія шмат гендераў, нейкія там квір-людзі. Вось раней было правільна, раней былі мужчыны, жанчыны, кожны ведаў як бы сваё месца, кожны разумеў, чым займацца і гэтак далей. Вось правыя гэта пра тое, што раней было лепей, і давайте мы вернемся так, як яно было. А па-другое, для правых усё ж такі правы чалавека гэта дакладна не ў прыярытэце. Для іх больш такія, мне здаецца, такія абстрактныя паняцці наконт там нацыянальная бяспека, там інтарэсы Амерыкі. Вось глядзіце, колькі раз ужо Трамп сказаў, што для яго вось перадусім інтарэсы Амерыкі. А мне здаецца, трэба ж разумець, што свет не складаецца толькі з Амерыкі. І якраз вось як табе впісаць
Амерыку в сучасны свет, што можа даць карыснага, добрага Амерыка свету, ну вось як бы так трэба размаўляць. Таму вось гэтая правая ідэалогія, якую, мне здаецца, Трамп як бы выражае, ну гэта, канешне, не ідэалогія тых, каму складаней. Я маю на ўвазе уразлівыя групы і маю на ўвазе такую групу, як жанчыны. Ну, мне здаецца, Трамп такі мачо, вось да мозга касцей. Ён, ну, давайте назовем рэчы сваімі словамі. Ён ужо чалавек сталога веку, у яго ёсць там нейкае сваё выхаванне, нейкія свае звычкі, традыцыі, ён не зменіцца, ён не вельмі разумее сучасны свет, і ён хоча вярнуць, як гэта было раней. Але вось менавіта, напэўна, вось тут будзе галоўны адказ на вашае пытанне. Ён думае, і вось можа хтосьці там з тых беларусаў, хто таксама рады, што прыйшоў Трамп, ну яны думаюць, што як бы Трамп зараз зробіць так, што дрэнна будзе феміністкам, child-free, ЛГБТ, а вось як бы нармальным, здаровым людзям будзе добра. Ну вось мой прагноз тут такі адмоўны. Я думаю, што нікому не будзе добра, акрамя вельмі такой вузкай групы людзей, але звычайным людзям і звычайным мужчынам таксама ад праўлення Трампа лепей не стане. У двух словах, вы там слухалі ці там, скажем, чыталі пра прамову Трампа ўчорашнюю інаўгурацыйную? Якія ўражанні? Коротко. Уражанне пра тое, што гэта чалавек не інстытутаў, гэта чалавек, які не гуляе па правілах, і гэта чалавек валюнтарыст і чалавек, які думае, што ад яго ўсё залежыць. І гэта рызыкоўна. Ну, паглядзім, наколькі амерыканская дэмакратыя зможа супраціўляцца вось такому валюнтарызму і наколькі інстытуты, якія, ну, на самой справе вельмі развітыя ў Амерыцы, наколькі яны будуць як бы устойлівыя да яго. Але я разумею, што гэтыя інстытуты, яны прыстасаваны да людзей, якія гуляюць па правілах. У гэтым сэнсе Байден гуляў па правілах, Камала Харрыс гуляла бы па правілах, і гэта былі прадказальныя людзі. А тут будзе чалавек, які не хоча гуляць па правілах. Ну і паглядзім, што будзе, але такога, чтоб, ну, типа, давайте складваць валізкі і там, я не ведаю, там ехаць у там Новую Зеландыю альбо ў Аўстралію, я не думаю, што гэта правільна. Былі такія валюнтарысцкія лідары там у тых жа самых Великабрытаніі, там у іншых краінах, ну, нарабілі, але дэмакратыя выстаяла, яны пайшлі, ну і зараз адваротныя працэсы. Цытата. Бліскучы дэбют, які пачынае рэвалюцыю здаровага сэнсу, пакладзе канец неарасізму, справакаванаму безадказнымі палітыкамі, спыніць распаўсюд фальшывых расавых тэорый на глебе ненавісці, верне адукацыю да нармальнасці, спыніць сексуальнае разбэшчванне дзяцей у амерыканскіх школах і збочаную параною пра шматполавае чалавецтва, дзе ёсць толькі створаныя Богам мужчына і жанчына. Чыя цытата? Не ведаю, але... Гэта рэакцыя на учорашні выступ Трампа Зянона Пазняка. Вось прыкладна я і хацела сказаць, што спектр гэтых людзей можа быць вельмі шырокі, якія могуць прыкладна вось так разважаць. Ну што ж, як бы спадар Зенон Пазняк таго ж самага веку, таго ж самага пакаленню, тых ж самых поглядаў. Гэта людзі, якія вось у чымсьці вельмі адрозніваюцца адзін ад аднаго, а ў чымсьці вельмі падобныя. І ў гэтым сэнсе Трамп падобны і на Пазняка, і падобны на Пуціна, і падобны на Лукашэнку. Гэта, ну, мне не хочацца гаварыць дзяды, не таму, што гэта вось як бы іх прыніжае і гэтак далей. Мне здаецца, гэта як бы, ну, ўсё ж такі не палітычны тэрмін. Гэта людзі учорашняга дня, пазаўчорашняга дня, якія вось яшчэ раз хочуць вярнуць так, як яно было. І яшчэ, можа, момант, пра які я не сказала, але мне здаецца вельмі важным. Яны палярызуюць грамадства.
Вось зразумела, калі вы зачытвалі вось гэтую цытату, ну вось зразумела, што гэта цытата не вызаве добрых пачуццяў у людзей, якія думаюць па-іншаму. Вось гэта рыторыка, якая палярызуе. І мы зараз ва Амерыцы гэта бачым, ну вось колькі тых жа самых жыхароў Вашынгтону сказалі, што яны з'язджаюць на перыяд інаўгурацыі, яны не будуць там прысутнічаць. Вось гэта мне напомніла, калі там до 20-го года Лукашенко праводзіў нейкія свае святы, там накшталт 3 ліпеня і гэтак далей, ну меншукі таксама масава збіралі рэчы і куды-небудзь з'язджалі. А вось, на жаль, Амерыка палярызаваная краіна, і баюся, што Трамп зробіць яе яшчэ больш палярызаванай. Мы сёння працягнем тэму абмеркавання все-таки чаканняў і там пагроз ці надзеяў ад прыхода Трампа да ўлады. Пасля праграмы «Гендер-гэп» у нас у эфіры будзе амерыканіст Антон Пенькоўскі, з ім працягнем гэтую тэму. А мы з вами, спадарня Ірына, що ж таки тэма у нас шмат цікавых. Давайте трошку далей пойдзем. Вельмі уразіла беларусаў навіна пра тое, што ва ўкраіне загінула беларуская дзяўчына, добраахвотніца Марыя Зайцева. 24 гады было этой дзяўчыне. Яна стала вядомай яшчэ у 20-м годзе па выніку тых мірных пратэстаў, якія адбываліся ў Беларусі. Яна была параненая светла-шумавой гранатай, якую запусцілі лукашэнкаўскія карнікі, і вось пайшла добраахвотніцай ва ўкраіну, ваявала у другім інтэрнацыянальным легіёне, загінула. Ну вось, апроч таго, што гэта, ну, той чалавек, якім беларускай нацыі, беларускаму народу варта ганарыцца, і ён будзе ім ганарыцца, і ганарыцца цяпер. А вось што вы яшчэ хацелі адзначыць? Ну, я, напэўна, скажу пра тое, што, канешне, гэта вельмі шкада і вельмі сумная навіна, і гэта, наогул, мне здаецца, першая афіцыйна прызнаная беларуская жанчына-добраахвотніца, якая загінула ва в баях на Украіну. Вось наколькі я ведаю, вось вы, можа, лепей ведаеце, але мне здаецца, да гэтага мы гаварылі толькі пра мужчын. Каля 70, на жаль, мужчын-добраахвотнікаў беларускіх загінула у баях за Украіну, але вось сярод жанчын, мне здаецца, гэта першае імя. Гэта я не ўпэўнена, што гэта на самой справе першая беларуская жанчына, але вось афіцыйна менавіта яна першая. І яшчэ раз вельмі шкада, вельмі сумна. І так, я вось згодная з вами, я таксама памятала яе яшчэ па вось гэтых рэпартажах незалежных медыа ў пачатку падзей 20-го года. І, між іншым, вось ведаеце, там таксама ездзілі мы з мужам, там у нейкі, можа, 15 жніўня 20-го года, вось у гэтую бальніцу хуткай дапамогі таксама прывозілі там нейкія лекарства і гэтак далей. І вось я памятаю, я гэта успомніла, памятаю, была жанчына, там было вельмі шмат людзей прыязджала тады, і вельмі шмат там прывозілі ваду, там ежу, медыкаменты, гэтак далей. І прыязджала жанчына, і яна там вось трымала ў руках такую, ну, такую цацку, мышку, мне здаецца. Можа, яна сама яе зрабіла, можа, там не там купіла дзесьці. І вось яна там гаварыла, што перадайце, калі ласка, вось гэтай дзяўчынке, пра якую напісалі, што вось гэта менавіта для яе. І вось я пра чаму гэта гавару, вось я адчуваю адказнасць усё ж такі за смерць Марыі. Вось мне здаецца, што мы як грамадства, ну, напэўна, не падтрымалі настолькі, наколькі павінны былі яе падтрымаць. Вось там была інфармацыя пра тое, што вось там у яе там былі складаныя адносіны з бацькамі, што вось бацькі яе не падтрымалі, там было шмат у якіх медыа, што калі вось яна у яе, значыць, стрэлілі, усе былі гэтыя раны, там маці да яе звоніць і гавораць, а для чаго ты гэта рабіла, а вось сядзела бы дома, і вось, ну, я так разумею, гэта была такая і асабістая трагедыя, сямейная трагедыя. І вось калі я пра яе чытала, я ўспамінала у «Вайны не жаночы твар» Святланы Алексеевіч, і тады вось
Святлана Алексеевич таксама задавала пытанне, чаму зусім маладыя жанчыны, якія маглі гэтага не рабіць, яны ўсё ж таки вось ішлі на фронт. І вось, ну, як бы Марыя Зайцева для мяне вось прыкладна вось у гэтых же шэрагах. І вось я яшчэ раз гавару, ну, напэўна, нам трэба быць больш уважлівымі адзін да аднаго і падтрымліваць больш адно аднаго. Вось мы думаем, ну, я, напрыклад, думаю, што складана дарослым людзям, такім, так, напрыклад, я, што вось, а маладым ім там нашмат лягчэй, перад імі ўсё жыццё, ну да, яны з'ехалі і пачынаюць новае жыццё, але яны маладыя, але маладым таксама вельмі складана, у іх няма таго досведу, тых там каштоўнасцей, таго багажа, які ёсць у нас. І, ну, і вось я думаю яшчэ раз, што нам трэба больш уважліва ставіцца адно да аднаго. Ну і вось яшчэ раз, і прыклад Машы, это можа ў чымсьці і адказ на словы Зянона Пазняка пра тое, што вось мір не такі просты і не такі чорна-белы, дзе такія дзяўчыны, як Маша, павінны былі займацца асабістымі справамі, там займацца нейкімі, сустракацца з маладымі людзьмі і гэтак далей. Жыццё іншае. Жыццё іншае, але, на жаль, жыццё наставіць у такія ўмовы, калі мы ўсе павінны разам агулам бараніць сваю краіну, сваю нацыю, сваё грамадства, там свой суверэнітэт, сваё будучыню. Мы глядзім і з павагай ставімся да ізраільскага грамадства, дзе служаць усе, і жанчыны, і мужчыны. І там та самае гэтыя вернікі зацятыя, і не толькі. Мы зараз сфармавалі нават адмысловую брыгаду з гэтых, як яны там правільна, радыкальных, карацей кажучы, вернікаў, не памятаю, выскачыла з галавы. І таму как бы з аднаго боку, да, мы можам так, але ці не надта вот такі вось как бы падыход, што падзяляем. У прынцыпе, бываюць сітуацыі, калі мы сапраўды ўсе роўныя перад нейкім выклікам. Так менавіта ж пра гэта якраз тыя, напэўна, месаджы, которые я агучваю ў гэтай перадачы, калі гавару менавіта пра гендерную роўнасць і пераразмеркаванне тых паўнамоцтваў, тых рэсурсаў, той улады, якая раней была толькі ў адных руках. Вось я ж пра гэта і гавару, што вось мір не такі, калі, напрыклад, ёсць, ну, мір складаны, мір зараз вельмі небяспечны. І ў тым ліку тыя, хто як бы, ну, як быццам не павінен аддаваць сваё жыццё за гэты свет, яны аддаюць. Но так вы гэта прызнаеце не на ўзроўні вось гэтай канкрэтнай маладой жанчыны, але альбо, можа, больш карэктна не толькі на яе ўзроўні, а на ўзроўні ўсіх жанчын. Бо, ну, як бы за ёй усе астатнія жанчыны. І гэта адзін толькі выпадак, але такіх выпадкаў вельмі шмат. І вось чаму я гавару, мы не можам вярнуцца ў нейкі залаты век, які там быў раней. Мы жывем тут і зараз, і свет змяняецца, і павінны змяняцца правілы, па якіх мы жывем. Да, мы не ведаем адказаў, як павінны яны змяняцца, але мы як бы, ну, пытаемся, мы стараемся, мы штосьці робім, а сказаць, а давайте вернемся, як яно было раней, ну, гэта, ну, настолькі, ну, мне здаецца, настолькі відавочна неправільна. І да, я яшчэ згодна, вось вы сказалі, што трэба з павагай адносіцца да выбару кожнага і кожнай. Так, безумоўна, кожная робяць свой выбар, трэба адносіцца з павагай, і так, Маша за нашу і вашу свабоду гэта ўсё рабіла. Но, але шмат іншых людзей, хто у баях, хто у мірным жыцці, таксама змагаецца за нашу і вашу свабоду. Гэта вельмі важна.
цалкам пагаджуся. Два пытанні, две тэмы, якія можа быць, я не ведаю, ці варта нам увогуле на іх спыняцца, але калі спыняцца, можа коротко, а можа не коротко. На ваш погляд, першае, ўсё ж таки набліжаецца гэты заканчэнне электаральнага цырку па перапрызначэнні Лукашэнкі. Мы з вами пэўны час выдаткавалі падчас наших мінулых праграмаў на абмеркаванне так перадвыбарчых праграмаў спойлераў Лукашэнкі як Канапацкая і як яго там Сыранкоў. Засталіся яшчэ некалькі, там самы вядомы дзік-пік кандидат Гайдукевич, Хижанкоў. Ці ёсць сэнс абмяркоўваць? Ну, вельмі коротко. На самой справе праграмы Канапацкай і Саранкова з пункту гледжання гендера былі нашмат больш цікавейшымі, і мы таму даволі доўга пра іх гаварылі. Гэтыя тры праграмы, ну, значна менш цікавыя, яны такія за ўсё добрае супраць усяго дрэннага. Зразумела, там нічога пра гендер і наогул нічога пра жанчын, нават, ну, зразумела, пра ўразлівыя групы там тым больш нічога няма, але ўсё ж такі некалькі момантаў. Ну, давайте з Лукашэнкі, вось вы прывялі цытату Зянона Пазняка, і я сказала, што гэта можа быць хто заўгодна. Ну, між іншым, у гэтай праграме Лукашэнкі, хаця яна вельмі такая прычосаная, вельмі такая прыгожая, но ён, напрыклад, гаворыць пра тое, што Беларусь адмяняюць. Што Беларусь, значыць, на сусветным, значыць, свет хоча адмяніць. Вось менавіта гэтае слова ён як бы выкарыстоўвае, і гэта вось якраз рыторыка вось тых людзей пра тое, што глядзіце, ён з аднаго боку як быццам разумее, што імідж, рэпутацыя ў Беларусі зараз зусім не такі на сусветным рынку, як бы нам гэтага хацелася, але гэта ж не мы вінаваты, гэта ж яны вінаваты, гэта яны хочуць адмяніць Беларусь. А іншыя гавораць, што вы там хочаце нейкіх там паважаных творцаў адмяніць, альбо там яшчэ там а хтосьці гаворыць, што рускую культуру хацеце адмяніць. Так давайте уже, ну, як бы... Адменім усё і паставім кропку на этом. Мне здаецца, сама вось культура адмены, гэта добра, гэта паказвае, што існуе грамадскае меркаванне і што грамадству не ўсё роўна, што адбываецца. Тое, што грамадства, ну, можа перагнуць палку, можа быць таксама не заўсёды правая, гэта іншае. Але тое, што нам не ўсё роўна і што ў нас ёсць нейкія, ну, не ведаю, каштоўнасці, нейкія маральныя перакананні, і мы лічым, што вось, напрыклад, так не патрэбна, і мы пра гэта гаворым, мне здаецца, гэта добра, гэта добрая прыкмета. Што яшчэ Лукашенко гаворыць? Мы вось гаварылі пра тую жанчыну, якая звярнулася да Лукашенко, пра, што значыць кватэру альбо дом. Лукашенко ўсё гэта абяцае. Падтрымка жыллям мнагадзетным, шматдзетным, гэта ўсё будзе. Гэта ўсё застаецца. Ну і такія правільныя словы пра тое, што трэба абараняць мацярынства, дзяцінства і гэтак далей. Ну, хто з гэтым як бы спрачаецца. Ваш любімы кандыдат Гайдукевич гаварыў толькі пра тое, што ў Беларусі павінен быць культ сям'і і культ традыцыйных каштоўнасцей. Ну, я так ведаю, што ён зараз як бы не жанаты чалавек, што жонка як бы не стала з ім жыць, но як бы не зусім гэта зразумела. Вось калі ты пішаш пра тое, што павінен быць культ сям'і, а сам ты, значыць, не жанаты, ну тады ты для каго гэты культ сям'і? Для іншых, альбо ты як бы сам гэта не робіш. Ну, а гэты, значыць, хіжняк, да? То я уже нават і забылася прозвішча. Ну, ён наогул за ўсё добрае супраць усяго дрэннага, пра тое, што вось трэба дапамагаць маладым сем'ям, будаваць жытло сваё, каб, значыць, маглі разлічваць там на нараджэнне дзяцей і гэтак далей. Ну, такая вось праграма, з якой як бы не паспрачаешся тут. Ну, нормально Гайдукевич у стылі свайго боса Лукашэнкі. За нармальную сям'ю жонка ад яго сышла пасля 20-го года, посціць здымкі, як ён спіць са сваім сабакам у ложку, вот, про фоточки, вот, которые как бы дали подставу так мне, ну, скажем, с пэўным скепсисом яго называць, я уже ўвогуле узгадываць не буду. Але што казаць, вот выдалі прапагандысты на чале з Эйсмонт і Карлюкевичем кніжку с інтрыгуючай назвай «Наш прэзідэнт».
дзе фота сям'і Лукашэнкі. Вы там заўважылі жаночую частку сям'і? Хаця бы там маці гэтых дзяцей. Там же ж две павінна быць як мінімум. Так яе ж няма не толькі ў кнізе, яе ж няма і на афіцыйных усіх гэтых сайтах. І прэзідэнт Говбай, і Беларусь Бай. Традыцыйныя каштоўнасці. Там няма. Гэтыя дзеці, яны адкульсьці сваліліся, альбо, можа, на самой справе Бусел прынёс, там іншых там жанчыны нараджаюць, а тут Бусел прынёс. Гэта ж такі народжаны быць прэзідэнтам. Зразумела, там і дзеці іншым шляхам. Так, для яго, я таксама гэтага не разумею. Як можна гаварыць адно, а як бы паступаць зусім па-іншаму. І ўсе гэта бачаць, і гэтым ганарацца. Я яшчэ такую, можа, зраблю вельмі такую кароткі каментар. Вельмі часта гаворыць, што там Лукашенко чалавек савецкай эпохі, што ён там савецкі і гэтак далей. У чымсьці ён савецкі, канешне, далей ён не пайшоў. Але, вы памятаеце, чтобы советские лидеры так нахабно сябе вялі, так, напрыклад, абагашчаліся, так займаліся там, вылучалі сваіх дзяцей і гэтак далей. Да ніколі гэтага не было. Як бы ніколі людзі так сябе, нават усе гэтыя кіраўнікі ЦК КПСС і там і ЦК КПБ пасля Сталіна гэта было немагчыма. Яны стараліся паказаць, што яны жывуць нашмат больш сціпла, чым яны жывуць на самой справе. А Лукашенко, мне тут здаецца, тут вельмі добра учора гэта сказаў галоўны прапагандыст Беларусі ў інтэрв'ю, што гэта монарх, якога народ избраў, а зараз ён паводзіць сябе як монарх. Але мне здаецца, нават тыя ж самыя рускія цары так сябе не паводзілі, наколькі гэта з гісторыі засталося. Дарэчы, калі ўжо там закранули, вы рызыкнули сваім ментальным здароўем і паглядзелі гэта інтэрв'ю Азаронка? Так. Я падумала, што гэта ў чымсьці як бы маё, я гэта павінна зрабіць, бо для мяне гэта даследчая такая цікавасць, і з такім антрапалагічным інтарэсам я глядзела. Было брыдка, было вельмі непрыемна на самой справе, мне было вельмі непрыемна за тую рэпутацыю нашай краіны, якую малюе не толькі Азаронак, якую малюе і Сабчак. Так, там было шмат таго, як бы Азаронак, напэўна, сам пра гэта не ведаў. Ён вельмі шмат гаварыў пра тое, колькі крытыкі ён атрымлівае і наколькі беларусам не падабаецца тое, што ён робіць. І я спадзяюся, хаця б частка аўдыторыі Сабчак гэта таксама пачуе. Але, на жаль, гэта было такое, нейкая такая экзотыка, такая, для даследаванняў, для, мне здаецца, там псіхіятраў, для педагогаў, для можа, для такого навуковага навучэння, бо гэта, я часта вельмі гавару, што свет не чорна-белы, але там была вельмі такая чорна-белая картинка. Не, там было, як это ён сказаў, чырвона-карычневае. Ён же сказаў, я чырвона-карычневы. Баця нацыст быў, і я такі ж самы. Ладно, не будем про это говорить. Может быть, зладится на гэтым тыдні сустрэча з вами як с медыа экспертам абмеркавання прапагандысцкіх наратываў перад гэтым электаральным цыклам. Таксама, может быть, коротко, кіберпартызаны зрабілі такую чарговую, здабылі дакументы, якія сцвярджаюць, што чыноўнікі лукашэнкаўскія абмяркоўваюць падвышэнне пенсійнага ўзроўню і скарачэнне дэкрэтнага адпачынку. За пенсійны ўзрост вы і раней выказваліся, што такая сітуацыя, што мы вымушана, не вымушана, але да гэтага падыходзім, і гэта можа быць варта рабіць. Пацвярджаеце гэтыя свае словы, і што наконт скарачэння тады дэкрэтна? Пацвярджаю, і нават я разумею, што уже тое, што там я як бы не супраць, а нават за тое, што падвялічыць пенсійны ўзрост жанчынам, ён ужо вызаве шмат крытыкі, і як бы людзі будуць прыводзіць аргументы даволі слушныя, якія на самой справе трэба прыняць ва ўвагу. Але гэта для мяне прыклад таго, што мы жывём складанае жыццё, што што нават
павелічэнне пенсійнага ўзросту яно павінна быць, але там трэба шмат зрабіць яшчэ мер, якія дапамогуць гэта зрабіць больш-менш эфектыўным і больш-менш прымальным у тым ліку для гэтых жанчын, на якіх гэта прыйдзецца. Вось для мяне гэта таксама прыклад таго, што складаныя сістэмы, складаныя рашэнні, і вось простых рашэнняў не бывае. Наконт дэкрэтнага адпачынку вось вельмі добра, што вы гэтае пытанне закранулі, бо я паглядзела, як яго падымалі некаторыя незалежныя медыа у тым ліку. Яны яго пазіцыянавалі, што гэта таксама датычыцца толькі жанчын, што вось жанчыны будуць пакрыўджаны тым, што зараз у іх будзе адпачынак гэты, наверное, адпачынак усё ж такі недобрае слово, таму што гэта праца, гэта ніякі не адпачынак, можа в отпуск тады буду гаварыць, што не 3 гады, а 2 гады. Але гэта ж не жанчынам, гэта бацькам. Жанчынам даецца адпачынак па цяжарнасці і родах. Вось гэта менавіта жанчыны. І гэта не гендер, гэта пол, гэта біялогія, і гэта отпуск, які маюць толькі жанчыны, таму што яны цяжарылі і таму што яны нараджалі. І ім трэба восстанавіцца, ім трэба паправіць сваё здароўе. Але отпуск па доглядзе за дзіцём гэта отпуск і для мамы і для таты, і можа для бабулі, дзядулі, сястры, брата і гэтак далей. Гэта сямейны адпачынак. І вось калі мы гэта зразумеем, нам будзе тады больш зразумелыя гэтыя рашэнні. А так, канешне, 3 гады я заўсёды таксама выступала супраць. Гэта, глядзіце, тут таксама вось гэта другі бок медаля. З аднаго боку, як быццам гэта добра, а з іншага боку, наколькі тады будзе каштоўная жанчына-працаўніца, калі яна ўходзіць на 3 гады у адпачынак па доглядзе за дзіцём. Вось наколькі? Вось вы працуеце. Вось калі зараз чалавек, вашая каліжанка скажа, што ўсё на 3 гады я зыходжу, так за 3 гады зменіцца ўсё. Зменяцца там фарматы, па якіх людзі працуюць, будуць новыя тэхналогіі, прыйдуць там нейкія змяненні. І зразумела, гэта б'е па жанчынах. Нема ніякіх там педагагічных альбо нейкіх даследаванняў, якія паказваюць, што вось 3 гады, калі, значыць, дзіця дома там з бацькамі, то гэта вельмі добра. Няма такіх. Я наогул не ведаю, адкуль узялася вось гэтая лічба 3 гады і чаму беларуская дзяржава за яе так трымалася. Мне здаецца, за яе трымацца можна толькі, калі у цябе няма ніякай інфраструктуры для малых дзяцей, для іх бацькоў, калі няма садочкаў, калі няма яселек. І вось, напрыклад, для жанчын, можа, у сельскай мясцовасці, дзе з гэтым вялікія праблемы, гэта на самой справе важна. Але, напрыклад, у вялікіх гарадах, тут не патрэбна быць праблемы. І другое, ты можаш сябе гэта дазволіць, калі ў цябе няма працы для гэтых маладых мацярэй. Вось калі ў цябе, і так, избытак гэтых працоўных рэсурсаў, і, тады вось людзі могуць, займацца сваімі сямейнымі справамі. А калі і так такі дэфіцыт, гэта немагчыма. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю размову. Засталася яшчэ адна тэма, звязаная з прысудам за забойства беларускай Лізы ў Варшаве, але там не сам прысуд важны, а якія ўвогуле высновы, а гэта тэма такая актуальная, не хочу казаць вечная, але она актуальная, і я думаю, што мы да яе звернемся ў наступную нашу сустрэчу. На сёння мы з вами развітваемся. Сёння у нас яшчэ шмат цікавых сустрэчаў і размоваў, таму, калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, слухайте, глядзіце, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. І, дарэчы, заходзьце і глядзіце не толькі нашу праграму Гендер Гэп, але і аўтарскую праграму спадарыні Ірыны Сідорскай у нас таксама на канале Гендер Трэп. Так што, калі ласка, будьце у тэме,
вучыцеся глядзець на ўсё праз гендерную лінзу у тым ліку. Ну і жыве Беларусь.